Суровы час. Мая радзіма гарыць у полымі вайны. З паходнай кайстрай за плячыма на зборны пункт ідуць сыны. Яны надоўга пакідаюць свой родны дом, свой мілы кут, усіх, усіх, каго кахаюць, усё, усё, што люба тут. У потай ніцыя бярозы і задуменныя лясы, па іх раняюць горка слёзы буйнымі кроплямі расы. А ім насустрач сонца ўсходзіць, махаюць крыллем ветракі. І ў дальні шлях на ратны подзвіг благаслаўляюць іх бацькі. «Ідзі, мой сын, — гаворыць маці, — будзь непахісным у баю, за мір і шчасце ў нашай хаце, спакой і маладосць тваю. Цябе на гэтыя паходы благаслаўляю, сыне мой, вялікай мужнасцю народа і шчырай любасцю сваёй. Хай беражэ цябе ад кулі і ад варожых злых штыкоў святое пачуццё матулі, мая бязмежная любоў». І горда выпрастаўшы плечы шляхамі цяжкімі вайны, баям і славе насустрэчу ідуць адважныя сыны.